Мяне зовут Мацяз Кірыл. Я займаюся ў мастацкай студыі пад кіраўніцтвам Кісялёвай Алены Міхайлаўны. Сёння я пакажу вам тэхніку працы роспісу па тканіне «Холодны батик». Моя мэта – зрабіць падарунак маёй бабулі. Для работы нам спатрэбіцца спецыяльная фарба, рэзерв, тканіна. Для выканання эскіза да малюнка я шукаю натхнення з дапамогай кнігі Міхася Романюка «Беларускае народнае адзенне». Нашы продкі, гледзячы на фотаздымкі, любілі ўпрыгожанне з кветак. У маёй бабулі ў хаце ёсць рушнікі, вышытыя сурвэткі. Я буду маляваць папараць кветку, выкарыстоўваць каляровую гаму чырвоных і зялёных тоноў. Кветка папараць сімвалізуе агонь, шчасце, цуд. Усё, што я жадаю любімаму чалавеку. Спачатку раблю эскіз на паперы простым алоўкам. Тут можна мяняць дэталі малюнка. Вырашаем каляровыя задачы алоўкамі. Вось такі эскіз у нас атрымаўся. Нацягваю тканіну сіцец на рамку з дапамогай спецыяльнага стэмплера. Цяпер пераношу малюнак на тканіну з эскіза. Праходзім контур рэзерва. Гэты спецыяльны састав, дзякуючы якому контуры малюнка будуць утрымліваць колер. Наносім яго спецыяльнай шкляной трубачкай. Падсушым рэзерв фенам. Цяпер я правяраю на прасвет, ці якасна атрымалася. Зараз наступае самы цікавы момент работы з фарбай. Для гэтага нам спатрэбіцца пензлі розных памераў, фарбы і вада. Зараз я запаўняю вадзічкай контур. Гэта не вельмі цяжка. Наступны этап працы фарбы. Пачынаем са светлых тоноў. Кветка нагадвае язычок торта, таму колеры цёплыя, нават гарачыя. Мы бяром чырвоную фарбу. Стараемся не схадзіць за контуры і глядзім на эскіз. Можна дадаваць больш вады. Берем ярко-оранжевую фарбу. Беру зеленую фарбу. Смешиваю ее. Там, где нема воды, колер будет больше насыщенный. Головне ввести краску по центру, потом она пойдет сама. Я люблю блакитный колер. Фон холодный, кветка распускается ночью. Вокол листы папороти. Яе дзяўчыны шукаюць на свята купанка. Хто яе знойдзе, тот будзе бачыць клады пад зямлёй. Моя бабуля тоже калісьці шукала яе, а цяпер я яе падару. Далей праходзім вакол папараць кветкі. Для таго, каб паказаць ноч, бяром чорную фарбу. Каб былі прыгожыя эфекты, можна пасыпаць солью. Мне не падабаецца на эскізу лісточки. Я добавлю желтую фарбу, а потом зеленую. На папараці кветкі трэба зрабіць акцэнт. Каб хутчэй работа высохла, я выкарыстоўваю фен. Я люблю дапрацоўваць работу контурам.
все ў маёй рабоце стылізавана казачна. А цяпер настаў час маю работу аформіць. Я спадзяюся, што мой падарунак спадабаецца маёй бабулі.